На Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Расійскія сілавікі пачалі пільна дапытваць беларусаў, якія з Польшчы спрабуюць заехаць у Калінінградскую вобласць Расіі. Асаблівая ўвага да тых, хто мае ў пашпарце адзнакі пра наведванне Украіны. Тое ж самае адбываецца пры выездзе з тэрыторыі Расіі. Паводле крыніцаў Белсату некаторыя допыты цягнуцца гадзінамі. Праводзяць іх працаўнікі расійскіх спецслужбаў. У першую чаргу яны спрабуюць дазнацца любую інфармацыю пра ўдзел ці ўдзельнікаў добраахвотных фармаванняў, якія ваююць на баку Украіны, і пра данаты на ЗСУ. Спецслужбоўцы праглядаюць тэлефоны, пытаюцца пра сваякоў ва ўкраіне, стаўленне да вайны і расійскай улады пагражаюць перадаць беларускаму КДБ за ўдзел у пратэстах 2020 года. Аднак, прынамсі, пакуль пра факты затрымання невядома. Беларусаў пасля допытаў ці размовы адпускаюць. Мінімум 40 мільярдаў еўра ў дапамогі ўкраіне ў наступным годзе, пастаўка Кіеву 5 дадатковых сістэмаў супрацьпаветранай абароны ды знішчальнікаў F-16 уже гэтым летам. А яшчэ дэкларацыя, у якой азначаны незваротны шлях да поўнай еўраатлантычнай інтэграцыі ўкраіны, у тым ліку да сяброўства ў НАТО. З такімі асноўнымі вынікамі завяршыўся напярэдадні саміт НАТО ў Вашынгтоне. Расія ў фінальнай дэкларацыі саміту назвалі самай значнай і наўпроставай пагрозай бяспецы альянсу. Як пагрозу рэгіянальнай стабільнасці кваліфікавалі таксама паглыбленне палітычнай і ваеннай інтэграцыі Расіі і Беларусі. Маўляў, Беларусь працягвае садзейнічаць вайне, прадстаўляючы агрэсару тэрыторыю і інфраструктуру. Паводле дэкларацыі саміту НАТО садзейнічаюць расійскай агрэсіі супраць Украіны таксама Іран, Паўночная Карэя і Кітай. ЗША ўпершыню з часоў халоднай вайны размесцяць у Нямецчыне ракеты далёкасцю да 2500 кіламетраў. Паводле Белага дому падзея запланаваная на 2026 год. Ракеты «Тамагаўк» і СМ-6 здольныя ўразіць цэлі ў глыбіні Расіі. Акрамя звычайных ракетаў, ЗША размесцяць у Еўропе эксперыментальную гіпергукавую зброю. Гэтыя крокі – адказ на размяшчэнне Крамлём у Калінінградзе ракетаў сярэдняй далёкасці, якія пагражаюць заходняй Еўропе. У 1988 годзе дамова СССР і ЗША наконт ліквідацыі ракетаў сярэдняй і меншай далёкасці стала адным з ключавых фактараў, што спынілі халодную вайну. Зрабіць плот на мяжы з Беларусю непраходным. Польская памежная служба падпісала дамовы наконт мадэрнізацыі і ўмацавання збудавання. Мэта перадухіліць расцяжэнне пралётаў плоту з дапамогай аўтаматычных дамкратаў. Цяпер гэта самы распаўсюджаны спосаб фарсіраваць мяжу. Завяршыць працы плануюць да лістапада. Гэтаксама Польшча плануе павялічыць лік жаўнераў на мяжы з Беларусю з 6000 да 17. Умацаванне мяжы Варшава ладзіць у межах праграмы «Усходні шчыт». Яе мэта выбудаваць комплексную абарончую інфраструктуру на ўсходнім флангу НАТО для супрацьдзеяння пагрозам з боку Беларусі і Расіі. Час секонд-хенд беларускай пісьменніцы Святланы Алексіевіч трапіў у топ-100 найбольш значных кніг першай чвэрці 21 стагоддзя паводле «Нью-Йорк Таймс». Рэйтынг складаўся на падставе галасавання, у якім прынялі ўдзел больш за 500 пісьменнікаў, паэтаў, крытыкаў, публіцыстаў, перакладчыкаў, выдаўцоў і рэдактараў. Пакуль абвешчаныя 59 кніг, што занялі месца з 100 да 41. Іншыя творы назавуць да канца тыдня. Цяпер Святлана Алексіевіч, лаўрэатка Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры, піша новую кнігу. Папярэдняя назва «У чаканні варвараў». Значная частка твору прысвечаная беларускім падзеям 2020 года, калі пасля прэзідэнцкіх выбараў адбыліся масавыя мірныя акцыі пратэсту, у выніку жорстка задушаныя сілавікамі Лукашэнкі. Першая лэдзі Зімбабве Аксілія Мнангагва сустрэлася з галоўнай доктаркай рэспубліканскага медцэнтру, меркаванай маці Мікалая Лукашэнкі Ірынай Абельскай і міністрам аховы здароўя Александрам Хаджаевам. Паводле спадарні Аксілы, якая цяпер з візітам у Менску, абмяркоўвалі найперш дзеянне мабільнай беларускай больніцы ў Зімбабве, поспехі беларускіх дактароў, якія вучыліся ў нашай краіне, інвеставанне ў фармацэўтычны сектар. Адметна, што на сустрэчы прысутнічаў бізнэсовец Александр Зінгман. Паводле ён выступае як пасярэднік паміж рэжымам Лукашэнкі і афрыканскімі краінамі, у тым ліку ў пытаннях здабычы золата і продажу зброі. Год, як у гарадзенскай турме памёр мастак Алесь Пушкін. Паводле афіцыйнай версіі, прычынай смерці стаў сепсіс, выкліканай прападной язвай. Паводле Яна Какоўзеля, сябра Пушкіна, яго прывезлі ў шпіталь хуткай дапамогі ўжо ў непрытомным стане. Чалавека кінулі за краты па абсалютна абсурдным абвінавачванням. Тое, што ён знаходзіўся ў абсалютна нечалавечых умовах, і тое, што калі у яго пагоршыўся стан здароўя, невядома там, што здарылася і як ён дакаціўся да такога стану, але
што дакладна вядома, што некалькі сутак ён вельмі пакутаваў, і яму ніхто, і ён прасіў аб дапамозе, але яму яе ніхто не адказваў. Алеся Пушкіна затрымалі ў 2021 годзе, асудзілі на 5 гадоў зняволення строгага рэжыму паводле артыкулаў глумлення з дзяржаўных сімвалаў і распальвання варожасці. Падчас суда Алесь Пушкін на знак пратэсту парэзаў сабе жывот. У жудзіна пачынаецца суд над Мікітам Залатаровым. Ён трапіў за краты падлеткам у 16 і стаў самым маладым палітвязнем. Новая справа супраць Мікіты за нібыта злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Да прысуду могуць дадаць яшчэ год зняволення. Мікіту Залатарова затрымалі ў Гомлі ў жніўні 2020-го. Паводле следства хлопец кінуў у сілавіка коктейль Молотова, ад якога ніхто не пацярпеў. Залатарова ж абвінавацілі паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу і пакаралі 5 гадамі зняволення ў выхаваўчай калоніі. У Беларусі могуць забараніць электронныя цыгарэты, вейпы. Распрацаваць адпаведны законапраект пастанавіла старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Пра гэта ў эфіры тэлеканалу СТВ распавёў чалец Савету Рэспублікі і галоўны доктар Менскага гарадскога клінічнага анкалагічнага цэнтру Віктор Кандратовіч. Паводле Кандратовіча, вейпы могуць выклікаць анкалагічныя і сардэчна-сасудзістыя захворванні. Гэтыя электронныя цыгарэты, як з нікацінам, гэтак і без яго, маюць у складзе фармальдэгіды. Паводле статыстыкі, якую прывёў чыноўнік, цягам года памірае каля траціны хворых на пухліну рота і глоткі. Цяпер асобам, якія маюць доступ да дзяржаўнай таямніцы і выехалі за мяжу без дазволу, пагражае крымінальны пераслед. Адказнасць прадугледжвае штраф, абмежаванне або пазбаўленне волі да 3 гадоў. Гэта калі не выявіць прыкметаў дзяржаўнай здрады. У іншых жа выпадках трапіць за краты можна да 5 гадоў. Новую рэдакцыю закону апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Змены набудуць моц праз 10 дзён. Абавязак атрымліваць дазвол на выезд за мяжу службоўцам, якія маюць доступ да дзяржаўных сакрэтаў, прынялі летась у лістападзе. Такія асобы мусяць падаць адпаведную заяву за 10 дзён да планаванай паездкі, указаўшы ў ёй мэту выезду, краіну перабывання і транзітныя краіны, а таксама адрасы і кантакты. Бітва за ўраджай не праходзіць без стратаў. Адразу ў некалькіх раёнах Беларусі гарэлі камбайны. Гэтак у Глузскім раёне загарэўся збожжаўборачны камбайн Палессе. Працаўнікі справіліся з небяспекай з дапамогай агнесільнікаў. У машыны пашкоджаны маторны адсек. У Мазырскім раёне комбаўборачны камбайн цалкам згарэў. У Ляхавіцкім жа раёне згарэлі амаль 6 тоннаў саломы сёлетняга ўраджаю. Другім фіналістам Еўра-2024 стала зборная Англіі. Каманда, якую падчас мінулых матчаў крытыкавалі за павольнасць, гэтым разам заўважна дамінавала над супернікам. У выніку перамога над зборнай Нідерландаў з лікам 2-1. Гэта стала сапраўдным падарункам для заўзятараў, якія падтрымлівалі сваю каманду ва ўсім свеце. Фінал Еўра-2024 адбудзецца ў гэтую нядзелю. У ім зборная Англіі, якая раней ніколі не выйгравала чэмпіянату Еўропы, сустрэнецца з 3-разовымі пераможцамі гэтага чэмпіянату зборнай Іспаніі. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з Белсатам.